У Шуміліне прайшлі ўрачыстасці з нагоды 100гадовага юбілею фацімскіх аб'яўленняў Маці Божай. Распачаліся яны ўвечары 12 мая. За гадзіну до пачатку святкавання ўрачыстасцяў у Шуміліна пешу прыйшлі пілігрымкі з Віцебска і Полацка. Перад санктуарыем пілігрымаў сустрэў біскуп Віцебскі Олег Буткевіч. Іерарх шчыра прывітаў вернікаў, акрапіў іх святой вадой і запрасіў у святыню на малітву. Пілігрымкі былі невялікія па колькасці ўдзельнікаў, але атмасфера ў іх была цёплая, як адзначылі самі ўдзельнікі, сямейная. Вядома, гэта невялікая пілігрымка, таму што это будні дні, шмат людзей працуе. А з другога боку, вельмі таксама прыемна, што яна така камеральна, вельмі така сямейна, блізка. Полацкая пілігрымка аб'яднала прадстаўнікоў 3 парафій – Полацкай, Прозароцкай и Глыбоцкай. Пилигримам не перешкодило нават прохолодное надворье. Мы уже пилигримы, которые ходим, пилигримки, мы привыкли, что, видите, это пилигримка, это лето, это такая спякота летняя, доброе надворье. Вот, а тут ранец мы приехали у Полоцк, мы уходили с Полоцка, было надворье, по дороге мы ехали, мороз, минус 3 градусы. Ось такое не зовсім тепле надвор'я, але це все цудоўна. Цудоўна, што мы ішлі да Маці Божай. Можна толькі дзякаваць Богу за ўсё тое, што Ён нам дараваў у сённяшні дзень. Гэта сонейка, гэта ветрак, які падганяў нас. Кожны прыпынак, на якім мы маглі супольна памаліцца, правесці канферэнцыю, паразважаць над Словам Божым. То есть пілігрымка атрымалася сапраўднай. А 6 гадзіне вечара ў касцёле распачалася святая імша, якую ўзначаліў біскуп Олег. Падчас гэтага богаслужэння 3 шумілінскім вернікам быў удзелены сакрамент канфірмацыі. На пачатку імшы кандыдаты, а гэта былі 3 маладыя хлопцы, звярнуліся да іерарха з просьбай удзяліць ім сакрамент хрысціянскай сталасці. Біскуп спытаў іх, ці належным чынам яны падрыхтаваліся, на што хлопцы адказалі станоўча. Сваё слова да вернікаў іерарх пачаў са слоў святога папы Яна Паўла II. «Няхай сыйдзе дух твой і адновіць аблічча гэтай зямлі». Гэтыя словы святы папа прамовіў падчас сваёй першай пілігрымкі на сваю радзіму ў Польшчу у якасці пантыфіка. І гэты візіт стаў паваротным у гісторыі Польшчы і наогул свету. Пасля гамілі кандыдаты разам з астатнімі вернікамі адракліся ад грахоў і вызналі сваю веру. Біскуп Олег удзяліў хлопцам сакрамент канфірмацыі. Уладислав, привіз знак дару Духа Святого. Супакой табе і з духом твоїм. Музычнае суправаджэнне імшы праводзілі музыканты, якія прыехалі ў Шуміліна ажно з Брэста. Пасля вячэрняй імшы ў касцёле адбылося прамое ўключэнне з Фацімы, дзе ў гэты час маліўся папа Францішак. Начное богаслужэнне распачалося апоўначы. Яго ўзначаліў віцебскі ардынарый Олег Буткевіч. На пачатку ён прывітаў усіх святароў, кансакраваных асобаў, пілігрымаў і вернікаў Шумілінскай парафіі. Усіх, хто прыехаў ці прыйшоў з гарачым сэрцам у гэтую святую ноч. Трэба адзначыць, што акрамя вернікаў Віцебскай дыяцэзіі прысутнічалі госці з Мінска і Брэста. У сваім слове да вернікаў іерарх звярнуў увагу на тыя 100 гадоў, што прайшлі ад фацімскіх аб'яўленняў Маці Божай. На першы погляд гэта здаецца вялікім прамежкам часу, але насамрэч гэта было зусім нядаўна. Пасля благаслаўлення адбылася ружанцовая малітва, калі вернікі з запаленымі свечкамі і ружанцамі ў руках прайшлі вакол святыні. Падчас працэсіі была адмоўлена другая частка ружанца – таямніцы святла. Вернікі зрабілі 4 прыпынкі вакол святыні, на кожным з якіх была адмоўлена ружанцовая таямніца. Апошняя, 5-я таямніца была ў касцёле. Трэба адзначыць, што начная працэсія вакол храма выглядала вельмі прыгожа. Падчас яе людзі маліліся таксама і за тых, хто яшчэ не прыйшоў да Бога, за іх хутчэйшае навяртанне.
А ўжо з раніцы 13 мая ў Шуміліне рыхтаваліся да сустрэчы апостальскага нунцыя арцыбіскупа Габара Пінтера. Асабліва хвалюючым быў гэты дзень для пробуршча парафіі айца Анджея Юхневіча. Папу Римского чекаем в нашей белорусской земле, а тут приезжает его представник в саму Шумилино. Это великое происшествие, здарение. Я думаю, мы навіть не осведомляем до конца ранги этого здарения, которое тут отбывается. И так само парафіяне, и я. Але думаю, что рихтуємося цілими серцями і душами, хоч тут ці справи якби такі організаційні трохи відтягують, думаю, від тих величної події, але думаю, що це освідомлення є, тому що трохи таке тремтіння в кожному з нас є. Вернікі з грэка-каталіцкай парафіі ў Віцебску спадзяюцца, што візіт нунцыя паспрыяе хутчэйшаму будаўніцтву уніяцкага храму ў Віцебску. Парафіянін грэка-каталіцкай царквы Воскресення Христовага Барыс Хамайда адмыслова для гэтай будоўлі прывёз камень з Ізраілю. Это калі мы былі на Святой Землі, там у рацэ Иордан, ну і там акуналіся, так я туды нырнуў, ляжу под ногами камень, так я з гэтага месца, где Иисус, значит, прымаў хрост, так я камень такі падняў і кажу, трэба его везці ў Беларусь. Калі будем будаваць царкву, так тады ў падмурак і царква будзе стаяць 2000 гадоў, даже более. Каб сустрэць прадстаўніка святога пасаду, у Шуміліна прыехалі вернікі з усёй віцебскай дыяцэзіі. Заўсёды прыемна, як прыязджаюць госці, асабліва на такім высокім узроўні. Будзем вельмі рады вітаць нунцыя апостальскага ў нашай дыяцэзіі. І вельмі рады і шчаслівыя, што сёння, ў такі гістарычны дзень, мы тут. Мы прыбылі з Шаркаўшчыны, пілігрымы на фэст Маці Божай Фацімскай. Сённяшні дзень вельмі класна, што мы сёння змаглі прыехаць сюды. Вельмі удзячная Богу за тое, што я магу тут знаходзіцца, праславіць Господа, бачыць, як уся моладзь, усе вернікі збіраюцца ў касцёле. Вельмі чакаем нунцыя і вельмі удзячная ўсім арганізатарам, усім, хто сёння прыклаў сваю зрабіў штосьці для гэтага. Вельмі удзячная Богу і буду вельмі маліцца за гэтых людзей. І гэта вельмі класна, што мы сёння тут знаходзімся. Не менш, а нават больш за ўсіх хваляваўся і біскуп Олег Буткевіч, для якога візіт папскага нунцыя стаў важнай падзеяй як для ўсёй дыяцэзіі, так і для яго асабіста. Для нас сёння сапраўды вялікая падзея, для мяне асабіста, бо гэта першы візіт прадставіцеля апостальскай сталіцы ў нашу дыяцэзію. І, канешне, такая хвалючая хвіліна, бо ад гэтага, напэўна, залежыць і уражанне прадстаўніка святога айца, але і для нас это вялікая перадусім радасць, магчымасць адчуць тую еднасць з паўсюдным касцёлам, і перажыць тым больш такую для нас важную хвіліну падчас урачыстасці стагоддзя аб'яўлення Маці Божай у Фатіме. Таму гэтым месцам сустрэчы апостальскага нунцыя мы выбралі гэты санктуарый Маці Божай Фатімскай тут у Шуміліне. Перад прыездам апостальскага нунцыя грэка-католікі праспявалі акафіст, візантыйскі гімн праслаўлення Маці Божай. Акафіст – гэта візантыйская малітва, моляцца ёй і нашы православныя браты, і мы грэка-католікі, а нават сярод рыма-католікаў яна таксама стаецца папулярна. Гэта малітва, гэта хімн пахвалы, ушанавання Марыі як Маці Божай. І, конечно, хім, у якім мы просім таксама пра асаблівую апеку Маці Божай над усёй царквой, над касцёлам, над верным людам. Радуйся, вызваленне грацёза, радуйся, недосяжная вышыня думаў людскіх, радуйся, глыбіня непранікальная нават для нём. Каб сустрэць пасланніка папы, вернікі на чале з біскупам Олегам выйшлі да галоўнай брамы. Пане, Христу, на веки вечные витаем. Спасибо. Спасибо.
Хваленый Єсус Христос, поважаний нунций. Вітаємо вас по білоруській традиції з хлібом на Шумілінській землі. Нунцыю уручылі хлеб, а таксама вельмі цёплыя словы прывітання прамовілі да яго дзеці парафіі. Нунцый Габар, мы вас вітаем, у сям'ю сваю вас запрашаем, свое сердце до вас открываем и усмешкой вас устрашаем. Вы апостолы самого Бога. Ви апостоли самого Бога, ваші руки – Його допомога. Святий Дух, який про вас заходить, нехай наше серце переповнить. Дзякую. Пасля ўрачыстага ўваходу ў храм арцыбіскуп Габар Пінтер прывітаў вернікаў. Сваё прывітанне ён распачаў словамі апостола Паўла: «Ласка вам і супакой ад Бога Айца нашага і Пана Езуса Хрыста». Нунцый адзначыў, што папа Францішак зараз знаходзіцца ў Фацімскім санктуарыі Маці Божай, а ён таксама знаходзіцца ў Фацімскім санктуарыі, толькі не ў Партугаліі, а на Віцебшчыне. На пачатку сваёй гаміліі арцыбіскуп Габар Пінтер выказаў радасць з нагоды свайго знаходжання тут, у Шуміліне, падчас гэтых урачыстасцей. Ён адзначыў, што пакора, паслухмянасць Марыі можа быць прыкладам для ўсіх нас. Прадстаўнік папы ўзгадаў, што менавіта ў гэты момант святы Айцец далучае Жасінту і Францішка, пастушкоў з Фацімы, да ліку святых. Сваю гамілію іерарх скончыў заклікам да вернікаў давяраць Марыі, Божай Маці, браць яе прыклад, бо яна не пакідае тых, хто верць у яе сына Езуса Хрыста. Напрыканцы святой імшы архімандрыт Сергей Гаік падзякаваў апостальскому нунцыю за гэты візіт і ад імя грэка-католікаў падараваў яму ікону Маці Божай Фацімскай. Затым арцыбіскуп удзяліў ад імя папы Францішка апостальскае бласлаўленне. Отец и Сын и Дух Святый. Пасля чаго адбылася ружанцовая працэсія вакол касцёла, у якой прынялі ўдзел святары і вернікі. На заканчэнне малітоўнай часткі ўрачыстасці апостальскі нунцый адзначыў, што сённяшні дзень для яго мае асаблівае значэнне, бо год таму, 13 мая 2016 года, папа Францішак прызначыў яго на працу ў Беларусь. Яшчэ высокі госць сказаў, што працаваў у шмат у якіх краінах свету, але першы раз прымаў удзел у такой ружанцовай працэсіі. Арцыбіскуп адзначыў, што ў яго шмат пытаюцца пра магчымасць візіту папы ў Беларусь. Так, гэтае пытанне я атрымоўваю амаль што кожны дзень. Таксама і сёння ўжо тут у Шуміліна размаўлялі аб гэтым. На пытанне, калі гэта адбудзецца, на жаль, не магу даць адказу, таму што не ведаю даты, але жадаю сказаць, што шмат працуецца ў гэтым накірунку, каб гэты візіт адбыўся. Таксама, можа, праз ваше служэнне жадаю папрасіць усіх, хто будзе аглядаць гэтае інтэрв'ю, маліцца ў гэтым намеры, каб сапраўды гэты візіт змог быць рэалізаваны. Пасля абеду гасцей свята чакала яшчэ забаўляльная праграма, падчас якой дзеці з Шуміліна паказалі сцэнку пра фацімскія аб'яўленні. Я пришла попросить вас приходить сюда на протягу 6 месяцев. Скажите, коли ласка, война хутка скончится, ці ще буде довго тривати? Я не могу тебе теперь отказать, покуль не скажу того, что прагну. Ці вы хочете ахвяравацца Богу і зносіць усе пакуты, якія Ён пажадае спаслаць на вас, каб адплаціць за грахі, якімі абражаюць Бога. Прославляю Цябе, люблю Цябе, мой Боже. Штодня маліцеся на ружанцы, каб вымаліць супакой для свету і заканчэння вайны. Пасля шумілінскіх дзяцей з танцавальнай праграмай выступілі і дзеці з лынтубскай парафіі. Потым адбыўся выступ каталіцкага гурта «Ляўданс».
Тое, што аб'ектам сваёй творчасці гурт абраў менавіта касцельную музыку, яго ўдзельнікі лічаць цалкам натуральным. Асабіста для мяне гэта ідэя блізка, таму што калі ты хрысціянін і жывеш гэтым, то гэта абсалютна натуральна граць такую музыку. То бок усе напрамкі таксама могуць аб'яднацца ў хрысціянскай музыцы, мы так лічым і стараемся так увасабляць гэта ў нашай творчасці. Паколькі мы музыкі, католікі, веруючыя людзі, то мы спяваем нашыя песні пра Бога і мы адкрыта стараемся аб гэтым гаварыць. І паколькі мы прыналежым да канфесіі каталіцызм, то зразумела, іншых канфесій мы ўжо не сталі шукаць, а стараемся вось гэтую музыку сваю іграць у касцёлах, бо ў нас і большасць канцэртаў праходзіць у касцёлах. Забаўляльная праграма найбольш спадабалася дзецям, якія актыўна прымалі ў ёй удзел. Я хотела сказать, что мне очень здесь понравилось, и я танцевала очень активно и старалась танцевать, чтобы всем понравилось. А закончылася ўрачыстасць агульным фотаздымкам разам з біскупам Олегам Буткевічам і апостальскім нунцыем Габарам Пінтэрам.